Культавы спектакль купалаўскага тэатра «Радзіва прудок» у Брэсце чакалі. Некаторыя гледачы прызнаюцца, ўжо хацелі ехаць на пастаноўку ў Мінск, але іх чакаў сюрпрыз. Спектакль можна ўбачыць на брэсцкай сцэне. Я жду очень многого от спектакля, потому что прочитала книгу не раз, книга впечатлилась. И думаю, что увидеть это воплощенное в героях, в людях и в их эмоциях будет еще круче в разы. Мы хотели бы там увидеть что-то такое современное, необычное, чтобы режиссер удивил своими находками. Ну, как-то так, какие-то впечатления такие будоражные, чтобы были. Ну, и тем более новые актеры, новый спектакль, новый театр как бы редко заезжают к нам. Смелы сюжэт і яго трактоўка, бліскучая работа акцёраў, якія прафесійна ўвасабляюць на сцэне некалькі персанажаў, арыгінальныя музычныя трэкі, складаныя светавыя праекцыі, унікальныя касцюмы. Гэта ўсё складае незвычайную атмасферу спектакля. У кожнага з нас ёсць месца прыцягальнае, куды нам хочацца вяртацца. І кожны з нас вяртаецца таксама у сваё дзяцінства, дзе у тваёй хаце былі бліны, бабуля, малако. Гэта такі складнік, які вяртае цябе ў дзяцінства, вяртае ў той момант, дзе ты быў абсалютна шчаслівы. Дык вось эта кніжка вяртае мяне асабіста ў той момант, дзе я быў шчаслівы. Для кожнага унікальнасць спектакля заключаецца ў чымсьці сваім. Кожны з акцёраў бачыць яе па-свойму. Уникальность спектакля в том, что ты там много чего делаешь. Мы втроем это все делаем. Моноспектакль на троих. Хватает всем там своих кусков. Падтрымку пастаноўцы спектакля аказала Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Генеральным партнёрам пастаноўкі і тура «Палескія хронікі» з'яўляецца кампанія «Вэлком А1». Менавіта пры дапамозе гэтага партнёра спектакль змогуць убачыць жыхары поўдня Беларусі. Ужо летом минулого года мы дапамаглі паказаць спектакль у Калінкавічах. Гэта побач з прутком, дзе і адбываюцца асноўныя падзеі кнігі. І гэта быў вельмі удалы досвед, і мы вырашылі, што трэба зрабіць вялікі тур. Тур па Беларусі, і Купалаўскі тэатр прапанаваў менавіта вось такую назву і такі канцэпт «Палескія хронікі». Менавіта з Брэста пачаўся унікальны для Купалаўскага тэатра гастрольны тур «Палескія хронікі». Спектакль «Радзіва прудок» убачыць таксама ў Пінску, Калінкавічах, Гомелі. Алеся Семеновская, Сергей Мяцвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».